Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя гледачы. Сёння мы з вами пачнем чытаць раман Уладзіміра Караткевіча «Чорны замак Альшанскі». Частка першая. Грозныя цені начныя. З чаго мне, чорт пабірай, пачаць? З таго прадвесня, калі за акном было сутонне і мокры снег? А што вам да леташняга снегу і сутоння? Пачаць з таго, хто я такі? А што вам, урэшце, да мяне, звычайнага чалавека ў вялізным горадзе? І нашто вам мая самахарактарыстыка? Адразу браць быка за рогі і расказваць? А якое я маю права на вашу ўвагу? Тое права, што вы заплацілі грошы? Дык мала за якія паршывыя гісторыі людзі плацяць тыя грошы. Разбягаюцца думкі. Усё тое, што адбылося, яно ж датычыцца мяне, а не вас. І патрэбна гэта, пакуль тое, не вам, а толькі мне. Хіба толькі мне? Так, пакуль я не раскажу ўсяго, толькі мне. Я ведаю, з чаго пачну. Паколькі, да часу, гэта толькі мая гісторыя, я пачну з самаапраўдання. І толькі пасля перайду да таго, хто я такі і што здарылася ў той снежны і мокры сакавіцкі вечар. І, каб вы не сказалі, а што нам да ўсяго гэтага, я абяцаю, што раскажу вам самую дзівосную і неверагодную гісторыю майго жыцця. А? Можа, таму што гэта было са мной, мне здаецца, што гэта нават самая неверагодная гісторыя, якая толькі адбылася на зямлі беларускай за апошнюю чвэрць стагоддзя. Урэшце, мяркуйце самі. Розныя дурныя чуткі ходзяць пра яе, пра маё злачынства, пра той закрыты працэс, на якім я нібыта быў, ці то падсудным, ці то сведкам. Наконт падсуднага глупства. Не хадзіў бы я на волі, каб быў падсудным. А паколькі справа была звязана з забойствам, з некалькімі забойствамі, то неяк надта ўжо хутка я, падсудны, уваскрэс на гэтай зямлі. Але цень праўды быў у цені падазрэння, які часова лёг на мяне. Сведкам я таксама не быў. Быў я дзейнай асобай, магчыма, занадта дзейнай. Часам большым трэба было. Рабіў дурасці і рабіў разумныя рэчы. Блытаў і ішоў проста да мэты. Але без мяне альшанская таямніца, нумар справы з часам знойдзеце ў архівах, не была б не толькі развязаная, але не дайшла б і да сярэдзіны развязкі. Ёю проста ніхто не зацікавіўся б. Цень чуткі, цень плёткі таксама абражае чалавека. І вось цяпер, праз некалькі год, я магу ўрэшце давесці сваё апавяданне да канца, аддаць вам, крыху выстраіўшы і упарадкаваўшы свае даведзеныя, збольшага, да ладу нататкі. Ніхто не супраць, а менш за ўсё я сам. Разблытаны апошні вузел, усё высветлена да яснасці. Што датычыцца маёй тагачаснай, гэта гісторыя дужа змяніла мяне, натуры, я нічога не правіў. Хай ён будзе такі, які быў. Гэта ж ён тады перажываў, думаў і дзейнічаў. Як мяняецца чалавек? Усё новае і новае, і новае наплывае на душу, новыя думкі, погляд,
страсти, туга и радость. И сам здзіўляешся сабе, колішняму. І шкада сябе колішняга. І немагчыма, ды не хочацца вярнуць былое. Я аддаю вам яго, я аддаю вам сябе на суд строгі і бесстаронні. Вось і закончылі мы чытаць «Грозныя цені ночныя» першай часткі. Калі ласка, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Дякую вам за увагу.